Вітаю, шановне гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў». Агляд галоўных навінаў Беларусі ды свету. У студыі Ярослав Стешек, і давайте разам падсумуем, што прынесла нам гэтая серада. Он, естественно, придет у нас, если мы не будем прививаться. Індыйскі штам коронавіруса ўжо ў Беларусі. Наколькі гэта небяспечна? Этот вирус более заразный. Это значит, что он легче передается от человека к человеку. Міліцэйскі садызм як дзяржаўная палітыка. Вываливаются, руки заламывают, все как бы начинают бить там где-то под дых. Солідарнасць для уцекачоў. К нам приходит гуманитарная помощь из белорусских диаспор из-за границы, в частности немецкая, и украинцы на самом деле тоже помогают. И в какой-то момент у нас оказалось очень много семей с детьми. COVID-19 вяртаецца, і ён больш небяспечны, чым быў. Індыйскі штам коронавіруса выявілі ў Беларусі. Паводле Міністэрства аховы здароўя пацверджаныя выпадкі інфікавання ў сталіцы. Чым адметная гэтая мутацыя вірусу, высвятляла Ольга Старсціна. Рэзка павялічылася колькасць новых выпадкаў каронавіруса ў Беларусі. У параўнанні з папярэднім днём удвая больш выяўленых хворых. У сталіцы зафіксавалі 10 выпадкаў заражэння індыйскім варыянтам каронавіруса. Ён актыўна паражае маладых людзей. Пры заражэнні смак і пахі не знікаюць. Галаўныя болі, насмарк, кашаль і тэмпература – сімптомы падобныя да звычайнай прастуды. Таму часта хворыя не надаюць свайму стану належнай увагі, ды інфікуюць іншых. Паводле адмыслоўцаў, заражэнне дельтаю часцей прыводзіць да шпіталізацыі пацыентаў. Есть предпосылки говорить о том, что этот вирус более заразный. Это значит, что он легче передается от человека к человеку и может большее количество людей заразиться и, собственно говоря, развить COVID-19. Менавіта штам Дельта выклікаў трэцюю хвалю эпідэміі ў суседняй Расіі. У нас одна страна. Границы нет. Конечно, придет. Все идет, все плывет. Так что вполне возможно. Мы опасаемся. Я переболел, но пока не боюсь, пока. Чего бояться? Уже переживем как-нибудь. Пакуль няма статыстык, ці дельта больш смяротная ў параўнанні з іншымі мутацыямі каронавіруса. Але ёсць звесткі, што ў Вялікай Брытаніі ад гэтага штаму паміралі нават вакцынаваныя людзі. Аднак гэта не азначае, што не трэба рабіць прышчэпак. Эфект ад вакцыны ў выпадку дельты хоць і меншы, але прышчэпка абараняе ад цяжкай формы хваробы. Гэта датычыць заходніх вакцынаў. Мы не можем говорить о тех вакцинах, которые, например, придумали в Российской Федерации, которые используют в Беларуси, потому что мы знаем, что в той стране сейчас циркулирует и вызвал вспышки именно индийский вариант. Работают ли вакцины против этого варианта вируса и работает ли они против других вариантов вируса, но на сегодняшний день вряд ли кто может с уверенностью сказать. Паводле звестак Міністэрства аховы здароўя, у Беларусі прайшлі поўны курс вакцынацыі менш за 5% насельніцтва. Мы переболели, поэтому нам надо выждать какое-то время для вакцинации. Естественно, не спутником и, естественно, не китайской. А биотекс натуральной вакциной. Будем ждать, когда Запад нам поможет. В России прививался. Там специальные машины подъезжают, скорой помощи. И на вокзалах людей, прививки делают. Много кто умирает потом после этой вакцины. Поэтому лучше жить нормально, без вакцин, без всего. Если мы не будем прививаться, а будем как дебилы ходить и не бояться ничего, так мы будем все болеть. У Расіі, дзе смяротнасць ад COVID-19 за апошні тыдзень вырасла на 21%, уводзяць абмежаванні. У 11 рэгіёнах абвесцілі абавязковую вакцынацыю. Непрышчэпленым жыхарам могуць забараніць карыстацца грамадскім транспартам, наведваць рэстараны, ды нават хадзіць на працу. Обязательно будем вакцинироваться как можно быстрее. Прививки – это дело добровольное, неправильно. Товарищ Собянин это делает. Как считает выше начальство, так пусть и будет. Мы-то что, простой народ. За ўвесь час пандэміі каронавірус выявілі ў 179 мільёнаў чалавек, а колькасць смяротных выпадкаў набліжаецца да 4 мільёнаў. Ольга Старсціна, Белсат. Гасі святло.
АЭС працуе. У найбліжэйшыя некалькі тыдняў у Беларусі будуць планавана адключаць электрычнасць. Прадпрыемства Менскэнерга апублікавала графік з адрасамі адключэнняў. У большасці выпадкаў святла не будзе ў працоўны час. Пры гэтым грамадзянаў, якія плацяць за электрычнасць, проста поставили перед фактом. Я не знаю, какие тут технические, я не знаю, палатки, не палатки, но в принципе все разморожено. И это тоже не дело. Ну, на час, на два еще можно было. Ну, как мне сказали, с 10 до 4, ну что это, в 35 градусов. Я связываю, наверное, с профилактическими какими-то работами. Трудностей у меня не было, потому что я с 7 до 4, до 4:30 на работе. Поэтому я это время... В холодильнике у меня там особо запасов нету. Самое главное, холодильники, да на такое длительное время. Это что же? С утра отключили, а только теперь включили. Ну хорошо, что хоть 4 включили. Прычыны адключэнняў, а яны ўсюды розныя, можна паглядзець на сайце прадпрыемства minskэнерга.by. Там жа апублікаваны поўны спіс адрасоў да 2 ліпеня уключна. На платформе Telegram, якая імгненна стала папулярнай у Беларусі дзякуючы абыходу цэнзуры, з'явіўся новы пакет стыкераў. Яны створаныя на аснове малюнкаў, якія палітвязні дасылалі на свабоду ў сваіх лістах. А палітычна матываваныя суды працягваюцца. Хаця шмат хто з асуджаных перакананы, што не будзе сядзець поўны тэрмін. Ірына Драфійчук. 2 гады калоніі, як і патрабавала абвінавачванне. У першамайскім судзе Менску скончыўся разгляд справы Івана Багдзевіча. Палітвязня прызналі вінаватым у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак, публічным выкрыкванні лозунгаў і гучных воплесках рукамі. Ніводнага доказу, кажа адвакат, пададзена не было, і ў поўнай меры Іван Багдзевіч віны не прызнаў. Складывалось впечатление, что обвинение рассыпется. Так и адвокат нас убеждал в течение всех этих месяцев. 8 месяцев человек находился под следствием, и все, что против него выдвинули, это только те же обвинения в телефонных разговорах с друзьями и с семьей. Вот. То, что было ясно в первый месяц. Для чего было 7 месяцев человека держать в СИЗО, просто непонятно. Ажно 13 байцоў «Алмазу» нібыта пацярпелі ад іншага пакаранага сёння ўдзельніка мірных акцыяў. У судзе Фрунзенскага раёну сталіцы Дмітрий Лукашевіч агучыў вырак для Мікалая Дзенісевіча – 4 гады калоніі агульнага рэжыму. Мужчыну прызналі вінаватым у закідванні камянямі службовага транспарту сілавікоў на партызанскім праспекце падчас партызанскага маршу, які адбыўся 18 кастрычніка. Абвінавачаны патлумачыў, што зрабіў 2 сімвалічныя кідкі на знак абурэння празмерным гвалтам у дачыненні мірных пратэстоўцаў. Палітвязням Віктору Шавуру і Віталію Шытікаву змянілі пакаранне на больш жорсткае. Замест хіміі, адпаведна, 2 і 2,5 гады калоніі агульнага рэжыму. З такім вынікам Віцебскі абласны суд разгледзеў апеляцыю па скарзе пракурора. А перакладчыцу Вольгу Калацкую зноў падазраюць у арганізацыі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Следчы камітэт адмяніў пастанову аб спыненні вытворчасці ў справе. Цяпер Вольга адбывае пакаранне хатняй хіміяй за поху працаўніку тэлеканалу СТВ Рыгору Азаронку. Александр Лукашенко падпісаў чарговы указ пра звальненне суддзяў. Каля паловы тых, хто застанецца без сваіх пасадаў, траплялі ў навіны ў звязку з палітычнымі працэсамі. У ратацыі суддзяў няма нічога незвычайнага, падкрэслівае праваабаронца Валентин Стефанович. Але спадзявацца, што на месца звольненых прыйдуць больш справядлівыя не варта, бо ўсе яны падпарадкуюцца ўладам. А каб вярнуць Беларусь у прававое поле, патрэбная рэформа ўсёй судовай сістэмы. Таму што суд гэта з'яўляецца адной з хіба самых асноўных інстытуцыяў нацыянальных, якая прызваная забяспечваць абарону правоў грамадзян, абарону правоў на нас з вамі. І яны, адпаведна, суды мусяць быць незалежнымі. Пакуль жа канца судовым працэсам не бачна. Заўтра пачынаецца разгляд гучнай справы Сергея Ціханаўскага. Апроч блогераў у ёй праходзяць Мікалай Статкевіч, Ігар Лосік, Артём Сакаў, Дмітрый Папоў і Владзімір Цыгановіч. Заўтра ж пачнецца суд у справе прызнання экстрэмісцкай прадукцыі Тутбай на партале і ў сацсетках. Ірына Драфійчук, Белсат. Рэжым Александра Лукашэнкі ідзе ў няправільным кірунку, калі гаворка пра палітвязняў. І амерыканскія санкцыі не будуць знятыя нават пры ўмове вызвалення часткі палітзняволеных. Пазіцыю ЗША Белсату выказала амбасадарка Джулі Фішер. Санкцыі не спыняцца, пакуль не будзе сапраўднага дыялогу ў грамадстве, сапраўдных перамоваў.
Любы і кожны палітвязень важны. Кожны з больш чым 500 чалавек уяўляе сабой асобу, сям'ю, нейкую справу, нейкі выселак. Незалежна ад таго, гэта журналіст ці прадстаўнік іншай прафесіі. Я не хачу недаацэньваць уплыву на персону ці сям'ю факту вызвалення нейкага асобнага чалавека. Я не думаю, што Злучаныя Штаты зменшаць ціск. Я дакладна не чакаю, што будуць такія дзеянні нават пасля вызвалення ўсіх палітычных вязняў. США, Канада, Великая Британія і Еўразвяз скаардынавалі санкцыі супраць атачэння Лукашэнкі ды шэрагу рэжымных прадпрыемстваў у гэты панядзелак. Сёння ж амбасадары Еўразвязу узгаднілі эканамічныя сектаральныя санкцыі адносна афіцыйнага Менску. Заўтра іх мусяць апублікаваць афіцыйна. Беларусы зазнаюць гвалт з боку сілавікоў на ўсіх этапах затрымання. Гэта пацвердзіў Міжнародны камітэт расследаванняў катаванняў у Беларусі. Усе факты фіксуюць праваабаронцы, а ААН збірае інфармацыю і публікуе справаздачы, каб у выніку каты ў пагонах селі за краты. Паводле міжнароднага права кожны чалавек мае магчымасць адмовіцца выконваць злачынныя загады. А калі выконвае, то будзе адказваць. Надзея Бельская. Яшчэ 2 месяцы таму сям'я Чарных і не думала пра тое, што жыццё так моцна зменіцца. 2 крымінальныя справы і напад сілавікоў на сына вымусілі іх развітацца з Беларусю. Арсенія затрымалі ўвечары 11 жніўня па дарозе дамоў. Вываливаются, руки заламывают, все как бы начинают бить, там где-то под дых, где-то что-то. Получается, заломали руки, посадили в машину на заднее сиденье, с 2 сторон вот так вот сели. Опять же, руки были заломаны, голову не давали поднять, обыскали полностью все карманы, все вещи позабирали. Цяпер сям'я ў бяспецы, але забываць пра тое, што здарылася ў Беларусі, не збіраюцца. Свае правы будуць абараняць у міжнародным суде. Насколько я понимаю, то есть, когда мы находимся в безопасности, то есть, допустим, это будет Германия, если она все-таки поможет и возьмет нас под свою опеку. Если это будет Германия, значит, мы в безопасности, там с нами начинает работать юрист, адвокат, собирают наши документы, пишется заявление, они будут нас курировать и сопровождать. Расследаваннем гвалту і катавання ў Беларусі шчыльна займаецца і Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Мишель Башле еще и назначила 3 независимых экспертов, среди них Карина Москаленко, которая является очень известной, авторитетной правозащитником из Российской Федерации. Вот у них будет, например, бюджет, чтобы поехать именно в Варшаву, в Вильнюс, в Киев, встретиться с жертвами и чтобы собирать от них непосредственно документации или доказательства. Фізічныя і маральныя здзекі ды гвалт, катаванні не спыняюцца з першы дзён пратэсту. Пачынаюцца затрымання і працягваюцца на ўсіх этапах. Гэта пацвярджае і 4-я прамежкавая справаздача Міжнароднага камітэту расследавання катавання ў Беларуси. Видимо, у нас по-другому просто нельзя было. Когда в том году такие события были. Что я знаю? Ничего не знаю. Нет насилия, у нас репрессий. Сами, слава богу, не сталкивались, на рожон не лезли, но слышали, что в Минске творится. И, честно говоря, страшно. Штодзённыя суды ў палітычна матываваных справах, новыя сведчанні ад палізняволеных пра невыносныя ўмовы ўтрымання ў беларускіх турмах, сённяшняя рэчаіснасць. Гэтак пры нявызначаных акалічнасцях у шклоўскай калоніі загінуў актывіст Вітольд Ашурак. 16-го паверху скокнуў сірата Зміцер Стахоўскі. Перад смерцю ён пакінуў цыдулку, у якой вінаваціў у сваёй гібелі следчы камітэт. Палітвязень Сцяпан Латыпаў падчас суда на знак пратэсту супраць катаванняў праткнуў горла асадкаю. Любы человек нясе адказнасць за злачынства супраць чалавечнасці, кажа Анаіс Марэн. Если их, если против них будет приговор, без сотрудничества от власти самой Беларуси, имплементировать эти приговоры нельзя, конечно, нельзя посадить человека. Спасылаючыся на звесткі Генпракуратуры, праваабаронцы кажуць пра больш за 660 палітычна матываваных крымінальных справаў. Супраць жа сілавікоў дагэтуль не завялі ніводнай. Надзея Бельская, Белсат.
У профільным камітэце Верховнай Рады Украіны разглядаюць пастанову аб поўным спыненні дыпламатычных адносінаў з Беларуссю, акрамя тых, якія датычаць пытанняў уцекачоў і палітвязняў, бо з Беларусі ва Ўкраіну масава бягуць нашыя суграмадзяне, бягуць ад катаванняў і крымінальнага пераследу за палітычную пазіцыю. Это наша большая гостиная холл, где мы все собираемся дружно. Юлія паказвае нам кватэру, у якой часова размясціліся беларусы, якія збеглі ва Ўкраіну, як і яна сама. Приехала по причине несогласия с происходящим в Республике Беларусь. Я в шоке от того, что происходит в этой стране. Я в шоке от силовых структур, которые проявляют такую жестокость и несправедливость. Я в шоке от уровня судебно-правовой системы. Очень надеюсь на то, что будет возможность в ближайшее время туда же вернуться. Вот. Но пока проживаю здесь. Тут у трохпакаёвай кватэры цяпер жывуць 13 беларусаў. Шмат хто з журналістамі на камеру размаўляць адмаўляецца у мэтах бяспекі. Дома у меня осталось 2 сына. Буквально перед отлетом у младшего сына было день рождения, 6 лет. Алесь Пілецкі ва ўкраіне менш за месяц. Да нядаўняга часу мужчына працаваў фотожурналістам на інфармацыйным партале «Тутбай». В начале мая, в конце апреля по Беларуси прошли всеобщие обыски, задержания журналистов в Беларуси, по всей Беларуси. Первая волна меня не коснулась. Ну вот, в районе 20-х числов мая вопросы возникали уже и ко мне. Мое задержание, обыск и изъятие всего, чем я располагаю, всех архивов, это был вопрос времени. Цяпер Алесь шукае працу. Кажа, як і ўсе, да пераезду ў іншую краіну не быў гатовы ні маральна, ні фінансава. Таму часовае жыллё было вельмі дарэчы. Яго прапановая грамадская ініцыятыва «Фры Беларусь Цэнтр». Яна з'явілася ва ўкраіне ў жніўні мінулага года, калі беларусы пачалі з'язджаць з роднай краіны. К нам приходит гуманитарная помощь из белорусских диаспор из-за границы, в частности немецкая, и украинцы на самом деле тоже помогают. И в какой-то момент у нас оказалось очень много семей с детьми, и поэтому мы попросили вот тех, у кого есть маленькие дети, предоставить некоторое количество вещей. Таксама тут бясплатна дапамагаюць харчаваннем, медыкаментамі ды прапаноўваюць юрыдычную дапамогу. Са жніўня ў цэнтр звярнулася каля 600 беларусаў. На помощь можно податься через Google форму, и мы потом их верифицируем. Естественно, проходят не все, потому что заявки бывают очень разные, и попадают, собственно, подпадают под условия помощи именно те, у кого не было возможности остаться в Беларуси. То есть у них действительно были основания для того, чтобы выехать. Они действительно понимали, что иначе им грозит уголовное преследование. З тымі, каму неабходна, працуе психолог. Некалькі разоў са спецыялістам ужо займалася і Юлія. Людям нужно немножечко давать возможность понимания о том, что он все равно кому-то нужен, даже несмотря на то, что он уехал. У грамадскай арганізацыі патрабуюць ад украінскага ўраду прызнаць Беларусь небяспечнай краінай ды ўслед за еўрапейскім звязам увесці санкцыі. Таксама просяць павялічыць тэрмін перабывання беларусаў ва ўкраіне. Цяпер гэта паўгода. Александр Баразенко, Марына Ступак і Сергей Колодзей, Белсад. Ева вяртаецца. У Менскім палацы мастацтваў адкрылася выстава з карпаратыўнай калекцыі Белгазпрамбанку. У абноўленай экспазіцыі зноў можна пабачыць працы Марка Шагала, Хаіма Суціна, Восіпа Цаткіна і многіх іншых сусветна вядомых выхадцаў з беларускіх зямель, чые творы былі вернутыя ў Беларусь намаганнямі Белгазпрамбанку. У тым ліку і карціну Хаіма Суціна «Ева», якая сталася адным з сімвалаў беларускага пратэсту. Калі распавядаць пра шэдэўры, ну, напэўна, гэта в першую чаргу Ева Хайма Суціна і 2 другіх творы Хайма Суціна. Гэта адзіныя жывапісныя творы Марка Захаровича Шагала, якія ёсць у нашай краіны. Гэта і карта Вялікага княства Літоўскага, гэта і новыя 6 твораў удзельнікаў аб'яднання «Унавис». Говорят, что 136 экземпляров уже вернули, выставляться они будут по частям, потому что много не помещаются в музей одновременно, будет выставляться 58 в каждый конкретный момент. Я уверен, что смысла арестовывать их никакого не было. Аднак, паводле нашай інфармацыі, на выставе няма 10 працаў з ранейшай калекцыі. Гэта карціны, якімі валодае экс-банкір Віктар Бабарыка, і яны дагэтуль пад арыштам. Няма і карціны «Аўтапартрэт» Марка Шагала.
Год таму амаль 150 палотнаў з карпаратыўнай калекцыі банку агульным коштам каля 20 мільёнаў долараў былі сканфіскаваныя і далучаныя да крымінальнай справы супраць Віктара Бабарыкі, які ў той час спрабаваў зарэгістравацца кандыдатам у прэзідэнты. У мяне на гэтым усе навіны, больш падрабязнасцяў на нашай інтэрнэт-старонцы і ў тэлеграм-канале. З вами быў Ярослаў Сцешык. Трымайцеся.